Прымусовая праца забараняецца, акрамя працы ці службы, якая вызначаецца прысудам або ў адпаведнасці з законам аб надзвычайным і ваенным становішчы. Гэта абвяшчае 41 артыкул Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Аднак існуе адна практыка, якая, здаецца, можа гэты артыкул проста парушаць. У областном центре завершился финальный этап канчаткового размеркования. Предварительное распределение молодых специалистов прошло в Гродненском государственном медицинском университете. В учреждениях образования Беларуси проходит распределение. Молодые специалисты все чаще отправляются на госотработку на малую родину. Гэта калі ты атрымаў так званую гарантаваную дзяржавай бескаштоўную адукацыю, а потым павінен адпрацоўваць, прычым у значнай большасці выпадкаў на гэтую ж самую дзяржаву. Справядліва? Нехта кажа, што так, маўляў, бясплатнага нічога не бывае. І ў гэтым сэнсе яны могуць мець рацыю. Але ці з'яўляецца такая практыка карыснай для эканомікі і для соцыума ў цэлым? І адкуль яна ўзялася ўвогуле? З вамі Даніла Лаўрэцкі, ты на канале Моладзевага блоку, і давай разбірацца. У свеце засталіся адзінкі краінаў, у якіх студэнтаў-бюджэтнікаў прымушаюць адпрацоўваць гэты самы міфічны доўг перад дзяржавай. Калі быць дакладным, неадкладнае размеркаванне засталося толькі ў 3 краінах свету – Беларусь, Куба і Узбекістан. Магчыма, яшчэ Паўночная Карэя, але там, у прынцыпе, амаль немагчыма абіраць месца працы ці ўвогуле нешта абіраць. Таму гэты кейс мы выносім за дужкі. Беларусь пераняла практыку размеркавання наўпрост з Савецкага Саюзу. У 1933 годзе ЦВК сумесна з Радай народных камісараў СССР уводзяць пастанову об абавязковым размеркаванні. Все оканчивающие высшие учебные заведения и техникумы молодые специалисты обязаны, как обучавшиеся за счет государства, проработать в течение 5 лет в определенных пунктах на производстве по указанию народных комиссариатов. Размеркаванне ўводзілася тэрмінам на 5 гадоў, прычым адпрацоўваць студэнты былі абавязаны з нізоў. Спецыялістаў адпраўлялі ў цэхі, саўгасы, калгасы, і працавалі яны там інжынерамі, чаляднікамі ці простымі рабочымі. Для тых, хто не з'яўляўся па месцы размеркавання, калі, канешне, хапала мужнасці, і тых, хто знайшоў працу самастойна, уводзілася крымінальная адказнасць. Они расстаются с альма-матер. Вместе с дипломом каждый из них получает направление. Путевку на работу. Путевку в жизнь. Пасля смерці Сталіна крымінальную адказнасць прыбралі, а тэрмін адпрацоўкі сакратілі з 5 да 3 гадоў. Разам з хрушчоўскай адлігай прыйшла не толькі лібералізацыя закона аб адпрацоўках, але і адкрытая незадаволенасць студэнтаў гэтай практыкай увогуле. Да масавых дэманстрацый гісторыя яшчэ вельмі далёка, але крытыка прымусовага працаўладкавання пачынае з'яўляцца ў публічнай прасторы. Напрыклад, у літаратурным універсітэцкім зборніку выходзіць верш Владимира Брытанічскага «Провинция». «Мы долго учились, конец учения, и каждый спрашивает, зачем я? И нам в ответ раздаются назначения по городам областного значения». Пазналі, згодны? Увесь тираж зборніка, дарэчы, канфіскавалі і знішчылі. Але пра гістарычныя паралелі цэнзуры мы пагаворым у якім-небудзь іншым відэа. Пераходзім ад адлігі адразу да ліхіх 90-х. Падчас перастройкі ўсім было ўжо не да размеркавання, і студэнтам прапаноўвалі шукаць месца працы самім ці браць так званыя свабодныя дыпломы. Але, дарэчы, свабодны дыплом, пра які зараз мараць шматлікія студэнты-бюджэтнікі, тады хацелі далёка не ўсе. Працу ў 90-е было знайсці непроста, размеркаванне гарантавала якое-ніякое месца для маладога спецыяліста, прынамсі на 2 гады. У любым выпадку з развалам Савецкага Саюзу ў большасці былых рэспублік размеркаванне сышло на не. І ў сучасным свеце яго знайсці ў тым выглядзе, у якім яно было ў СССР, амаль немагчыма. У 2005 годзе абавязковае размеркаванне тэрмінам на 3 гады ўвялі ва Узбекістане. У Казахстане адпрацоўваюць студэнты педагагічных, медыцынскіх і ветэрынарных спецыяльнасцяў, але толькі тыя, хто паступілі па квотах для сельскай моладзі або па дзяржаўнай замове, па сутнасці нашае цалявое. У краінах еўразвязу размеркаванне не існуе практычна ні ў якім выглядзе, і гэта нягледзячы на тое, што ў большасці краінаў вышэйшая адукацыя цалкам бясплатна. Тут вылучыліся толькі Латвія і Вугоршчына.
У Латвіі размеркаванне засталося абавязковым для ўрачоў. Студэнты-медыкі, якія навучаліся на бюджэце, абавязаны адпрацаваць 3 гады. Гэтае рашэнне спрабавалі аспрэчыць у Канстытуцыйным судзе, але не выйшла. Суд пастанавіў, што правы могуць абмяжоўвацца дзеля абароны правоў іншых асобаў дэмакратычнага дзяржаўнага ладу, бяспекі і дабрабыту і маральнасці грамадства, што б гэта не значыла. У Угоршчыне адпрацоўваць бясплатнае навучанне трэба на тэрмін роўны часу навучання. Гэта значыць, што большасць студэнтаў 3гадовага бакалаўрыяту павінны працаваць у краіне прыкладна 2,5–3 гады, а студэнтам-медыкам зноў пашанцавала менш. Для іх гэты тэрмін аж 5 год. Але адпрацаваць можна на працягу 20 год пасля заканчэння універсітэту. То бок да адпрацоўкі маладыя людзі могуць, напрыклад, паехаць вучыцца і працаваць за мяжу, ці пажыць для сябе, ці нават назапасіць грошы, выдаткаваныя на іх навучанне і вярнуць дзяржаве, калі ім будзе, гадоў 40. Нават Расія, галоўная пераемніца СССР, адмяніла адпрацоўкі аж у 95-м. Ну а з Беларусі, як вы ведаеце, гэтая практыка так ніколі і не сышла. Сёння Беларусь адзіная краіна ў Еўропе, якая актыўна практыкуе прымусовае працаўладкаванне для студэнтаў-бюджэтнікаў. А хутка можа і не толькі для бюджэтнікаў. У 2002 годзе абавязковае размеркаванне замацавалі ў новай рэдакцыі закону аб адукацыі. У 2006 гэтае рашэнне, як і ў Латвіі, паспрабавалі аспрэчыць у Канстытуцыйным судзе. Але ён ужо тады не вельмі добра і незалежна працаваў, і правовыя аргументы саступілі палітычнай мэтазгоднасці. Иногда не до законов. На дадзены момант адпрацоўваць выпускнікам ВНУ трэба 2 гады, а тым, хто вучыўся на педагагічных спецыяльнасцях або па мэтавым накіраванні 5. Адмовіўся размяркоўвацца, аддавай грошы дзяржаве. Суму разлічвае дэканат, і яна дакладна будзе значна вышэйшая, чым калі б студэнт вучыўся адразу на платна. Гэта нелагічна, але для 4гадовага бакалаўрыяту сярэдні рахунак складае ад 5 да 10 тысяч даляраў. Для медыцынскіх ВНУ амаль 20 тысяч, і не рублёў. Для параўнання ў Польшчы атрымаць ступень бакалаўра на ангельскай мове можна прыкладна за 4,5 тысяч даляраў. А сістэма пагашэння доўгу за вучобу ўражвае не менш за самі сумы. Тым, хто адмовіўся ад размеркавання, даецца ўсяго паўгады на поўнае пагашэнне запазычанасці. Справа перадаецца ў суд, а па рашэнні суда ў вас ужо могуць блакаваць сумы да паловы штомесячнага заробку, могуць накладваць арышты на маёмасць, і могуць рабіць вас невыязным. Вось такая перспектыва. Праз яе гутаркі аб амерыканскіх крэдытах на вучобу, якія выпускнікі пагашаюць да 40 гадоў, гучыць не так уж і дрэнна. З усёй маляўнічай карцінай, якую прапаноўвае абавязковае размеркаванне, здаецца, яго пажадае мала які выпускнік. Хоць колькі-небудзь амбітныя маладыя людзі не спадзяюцца на добрыя напрамкі ад універсітэту і шукаюць іх самі. Усё роўна давядзецца 2 гады быць прывязаным да аднаго месца працы, але хаця б з, магчыма, нармальнымі заробкамі і горадам на свой выбар, калі, канешне, пашанцуе. Аргумент пра стабільнае і надзейнае першае месца працы таксама вельмі сумнеўны. На сучасным рынку працы, у тым ліку ў Беларусі, попыт на кваліфікаваныя кадры і так перавышае прапанову. Можна справядліва заўважыць, ты гаворыш толькі з боку студэнтаў, а што рабіць з эканомікай і сацыялкай? Маладыя людзі і так усё больш актыўна з'язджаюць з Беларусі або пераязджаюць у буйныя гарады. Адмяні размеркаванне і як утрымаць спецыялістаў-цікачоў, якіх мы за свае грошы адукавалі. А рабіць трэба прама супрацьлеглае. Не запалохваць выпускнікоў адпрацоўкамі і не абцяжарваць даўгамі, а наадварот, эканамічна стымуляваць іх заставацца ў тым месцы, дзе яны атрымоўвалі адукацыю. Праблема ўцечкі мазгоў вострая не толькі для Беларусі. Польскія студэнты шукаюць лепшай працы ў Германіі і Брытаніі, славацкія ў Чэхіі, нямецкія ў Нідерландах і гэтак далей. А гэта яшчэ і адзіная эканамічная прастора, і працоўная эміграцыя выглядае куды прасцей. Давайте паглядзім, якія праграмы выкарыстоўваюць у паспяховай сусветнай практыцы, каб зрабіць краіну X прывабнай для маладых спецыялістаў і вучоных. Італьянскі універсітэт Перуджы ў 2011 годзе правёў даследаванне міграцыі моладзі ва Умбрыі, невялікім рэгіёне цэнтральнай Італіі, можна сказаць,
вобласці. І было высветлена, што амаль трэць усіх студэнтаў-выпускнікоў выехалі за мяжу праз эканамічную сітуацыю ў краіне і праблемы з пошукам працы. Умбрыйскія ўлады вырашылі прыняць меры і запусціць праект «Мазгі назад ва Умбрыю». Магчыма, на італьянскай гэты неймінг больш апраўданы. У рамках праекту рэзідэнтам, якія жывуць за мяжой, прапаноўвалі гранты для пачатку свайго стартапу, стыпендыі для даследавальнікаў, а таксама уладкоўвалі бізнес-візіты для умбрыйскіх прадпрымальнікаў за мяжой, каб усталяваць партнёрскія кантакты з мясцовымі бізнесам. Праект быў названы лепшай лакальнай ініцыятывай для барацьбы з уцечкай мазгоў, а вынікі апынуліся пераканаўчымі для перазапуску яшчэ як мінімум на 1 тэрмін. Засаўе, у мінулым горнадабыўчы рэгіён, пасля закрыцця шахт сутыкнуўся з вялікай крызай. Трэба было прыдумаць, як развіваць бізнес, прыцягваць інвестыцыі і спраўляцца з працяглым беспрацоўем, асабліва сярод моладзі. Для прыцягнення і ўтрымання ў Засаўе маладых спецыялістаў з вышэйшай адукацыі запусцілі праект па індывідуальным навучанні і настаўніцтве для прадпрымальнікаў. Для падачы трэба было быць маладзейшым за 35, мець вышэйшую адукацыю і нейкую бізнес-ідэю. Адабраныя кандыдаты атрымалі паўгады бізнес-суправаджэння, фінансавую падтрымку і магчымасць уладкавацца ў рэгіянальным агенцтве па развіццю. У выніку у Засаўе стартавала 10 новых бізнесаў і праект працягнулі і маштабавалі на агульнанацыянальны ўзровень. Калі большасць усходнееўрапейскіх краінаў пакутуе ад уцечкі мазгоў, то ў Польшчы вось ужо 7 гадоў адбываецца зваротны тренд. Так званая прыцечка мазгоў. Палякі, якія пражываюць за мяжой, усё часцей вяртаюцца дадому, прывабленыя прафесійнымі магчымасцямі і ніжэйшым коштам жыцця. Асабліва актыўна развіваецца індустрыя высокіх тэхналогій. Акрамя таго, маладыя людзі могуць разлічваць на падатковае паслабленне. Студэнты да 26 гадоў могуць не плаціць падаходныя падаткі, а таксама розныя сацыяльныя ўнёскі. Польша – гэта лепшы прыклад, што ўсе праблемы насамрэч найбольш эфектыўна вырашаюцца структурнымі зменамі ў эканоміцы. В прасце інвестыцыі ідуць у краіну, і нават людзі, якія ўжо даўно жывуць у Брытаніі і Штатах, якія значна больш заможныя, якія асіміляваліся там, вяртаюцца на радзіму. У краіне праблема недахопу кадраў у сёлах і маленькіх гарадах знаёмая не менш, чым Беларусі. І праблемай гэтай займаецца сацыяльны праект «Вучы для Украіны». Маладым людзям, настаўнікам па прафесіі не толькі, да заробку настаўніка даюць яшчэ і стыпендыю, прапануючы ехаць вучыць ва ўкраінскіх сёлах. На пытанне, хто добраахвотна паедзе працаваць у сельскую школу, стваральніца праекта адказвае. Людзі, якія хочуць стаць агентамі зменаў у нашым грамадстве. І сапраўды, заяўкі на праект актыўна падаюць матываваныя маладыя людзі. Калі паглядзець на працу ў вёсцы не як на вымушанае абавязацельства, а як на магчымасць унесці свой унёсак у сваё грамадства і пры гэтым атрымаць нармальную плату за сваю працу, ахвочыя знойдуцца. Прымус у любой форме і ў любой сферы працуе горш за пазітыўную матывацыю. Вымушаны спешна шукаць распред, каб толькі не патрапіць у жабінку старшакурснік, не раскрые ўвесь свой патэнцыял ні на вучобе, ні ў месцах адпрацоўкі. А вось фінансавая ініцыятыва па развіццю рэгіёнаў можа прыцягнуць у тую жабінку ідэйных і добрых спецыялістаў. Але самае галоўнае – гэта тое, што прамысловае размеркаванне павінна застацца ў мінулым у першую чаргу нават не таму, што яно эканамічна неэфектыўна, а таму, што яно парушае свабоду чалавека на выбар месца жыцця і труда. У 2019 годзе моладзевы блок унёс сваю прапанову, як паступова можна пазбавіцца ад прымусовага размеркавання, пачаўшы з скасавання яго ў галінах, дзе няма дэфіцыту кадраў. Азнаёміцца з нашымі прапановамі і законапраектам можна на сайце моладзевага блоку. Спасылку пакідаю ў апісанні. І, калі ласка, карыстайцеся VPN-ам. А ў каментарах вы можете падзяліцца сваім уласным досведам размеркавання, калі яно было ў вас, ці паправіць нас, калі мы не правыя. Калі ласка, падтрымайце нас лайкам, якім-небудзь каментарам і падпіскай, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Мы будзем вельмі ўдзячныя за дапамогу і за тое, што вы робіце свой унёсак у прасоўванне
добрага адукацыйнага кантэнту на беларускай мове. Дзякуй за ўвагу, на гэтым у нас усё і пабачымся ў наступным відэа.